Ці вызваліць Лукашенка ўсіх палітвязняў? Якую угоду прапануе Трамп Лукашенку і ці магчымае спыненне рэпрэсій у Беларусі? Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, тут Ганна Соўць. У жывым эфіры Піку Свабоды разам з кіраўніком Народнага антикрызіснага ўправлення Павлом Латушкам і сябрай асацыяцыі сваякоў палітвязняў, сябрай Каардынацыйнай рады Святланай Мацкевіч. Мы абмяркуем, што стаіць за званком прэзідэнта ЗША Дональда Трампа Александру Лукашенку, ягонымі двумя пастамі ў соцсетках пра вызваленне 1300 палітвязняў. Пагаворым таксама пра тое, якую ролю можа адыграць Беларусь, рэжым і дэмакратычныя сілы ў намаганнях прэзідэнта ЗША завяршыць вайну. Павел Латушка з намі на відэасувязі. Святлана Мацкевіч далучыцца да нашага жывога эфіру пазней. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень, Ганна. Вітаю ўсіх гледачоў, слухачоў Радыё Свабода. За 6 гадзінаў да пачатку сустрэчы з Владзімірам Пуціним на Алясцы з барта самалёта Дональд Трамп патэлефанаваў Александру Лукашенку. Потым у сваёй соцсетцы ён напісаў, што пагутарыў з Лукашенкам, абмеркаваў вызваленне 1300 вязняў, хутчэй было сказана. Праз 2 дні амерыканскі прэзідэнт апублікаваў у сваёй сацыяльнай сетцы яшчэ адзін допіс, у якім назваў Александра Лукашенку магутным лідарам і выказаў спадзеў, што неўзабаве 1300 беларускіх вязняў будуць выпушчаны з турмаў. Спадар Павел, што можа стаяць за ўсім гэтым, якую угоду прапановвае прэзідэнт ЗША кіраўніку Беларусі? Мы разумеем, што Беларусь, а значыцца і беларускі балкон, з'яўляецца вельмі важнай часткаю Еўропы, якая і гэта тэрыторыя павінна быць донарам стабільнасці для рэгіянальнай бяспекі. І калі мы кажам у кантэксце вайны Расіі пры падтрымцы рэжыму Лукашэнкі супраць Украіны, безумоўна, гэтую бяспеку трэба у тым ліку забяспечваць і з тэрыторыі Беларусі. Я думаю, гэта галоўная мэта камунікацыі, якая раней адбылася на ўзроўні спецпасланніка прэзідэнта США Кіта Келлага, які быў у Мінску, да гэтага і спадар Сміт, намеснік памочніка дзяржсакратара ЗША, і спадар адвакат Коуэлл, які з'яўляецца адвакатам прэзідэнта Трампа. Гэта галоўная мэта. Але на сённяшні дзень мы бачым, што фактычна і Лукашенка мае таксама свае мэты, які ён артыкулюе амерыканскаму боку. Па-першае, галоўнай мэтай для яго з'яўляецца это у найлепшай сітуацыі, каб наступны раунд перамоваў паміж прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім, Пуцінам і Трампам магчыма альбо немагчыма, я думаю, гэта будзе сёння вырашацца ў Вашынгтоне з удзелам Еўрапейскага Саюза, адбыўся ў Беларусі, у Мінску, так званы Мінск-3. Пра гэта я казаў неаднойчы ўжо на працягу года, вось можна на маём YouTube-канале ад 9 сакавіка знайсці гэтае відэа. Гэта стратэгічная мэта Лукашэнкі, ён хоча улезці ў штанішкі медыятара дзеля таго, каб, па-першае, адбудаваць свой імідж, можа трошкі зняць бруду, ён поўнасцю ў бруду знаходіцца як той чалавек, які здзейсніў шмат злачынстваў. Таксама гэта у яго разуменні можа дазволіць яму пазбегнуць адказнасці за злачынствы супраць украінскага і супраць беларускага народаў. Для Пуціна, мы б чулі ў публічнай прасторы, што яны не супраць, каб такія перамовы адбыліся ў Мінску. Гэта важна, таму што ён разглядае Беларусь фактычна, на жаль, як сваю тэрыторыю. Там знаходіцца расійская армія, супрацьпаветраная абарона Расійскай Федэрацыі. Там не дзейнічае ордэр міжнароднага крымінальнага суда. Так што забяспечваецца яго бяспека, як фізічная, так і юрыдычная. А разам яны бы хацелі такім чынам прынізіць кіраўніцтва Украіны, бо Украіна глядзіць на Беларусь пад Лукашэнкам як на краіну-агрэсар. І гэта не пазіцыя Украіны, гэта перадусім нам кажа міжнароднае права, што прадстаўленне тэрыторыі для агрэсіі гэта акт агрэсіі. Другую мэту, якую ставіць Лукашенко, яна можа быць разам альбо асобна, можа быць, як кажуць, мінімальная і максімальная, гэта зняццё санкцый. І вось на гэтым залежыць Лукашенко. Паглядзіце сённяшнюю статыстыку. Валавы ўнутраны прадукт Беларусі апусціўся да 1,3% роста. Гэта ўжо практычна нішто. Падзенне ў сельскай гаспадарцы мінус 12,7%. Дэфлятар інфляцыі 12,4%. Гэта дэманструе нам, нават з гэтых, можа, толькі гэтых дадзеных, а мы, на жаль, не маем больш шырокі доступ у сувязі з тым, што статыстыка закрыта, вельмі цяжкое фінансавае эканамічнае становішча ў Беларусі. Лукашенко хоча зняць гэтыя санкцыі.
санкцыі. Ну, зразумела, што мы камунікавалі з амерыканскім бокам вельмі актыўна. Пачынаючы ад студзеня, лютага, мы перадалі нашу пазіцыю. Скажу так, гэта пазіцыя складаецца з двух частак, і ў гэтай пазіцыі мы адвакатавалі крок першы. Гэта Лукашенко павінен спыніць рэпрэсіі і вызваліць усіх палітзняволеных і дэкрыміналізаваць грамадска-палітычнае жыццё. Падчас гэтай камунікацыі амерыканскі бок ставіў гэтыя пытанні, і вось сёння мы прыйшлі да публічнай інфармацыі, пра што кажа прэзідэнт Трамп. Ён чакае ад Лукашэнкі, што той вызваліць усіх палітзняволеных у Беларусі. Выкарыстоўвае свае метады дыпламатыі, зразумела, што яны могуць нам не падабацца з пункту гледжання маральнага, пункту гледжання, як ён звяртаецца да Лукашэнкі, але ён дамагаецца гэтай мэты вызвалення ўсіх палітзняволеных у Беларусі. І сёння, пасля асабліва ўчарашняга твіта Трампа, фактычна Лукашенко трапіў у пулапку. Ён знаходіцца, такой ультыматуму фактычна, бо калі двойчы ўжо сказаў пра гэта яму прэзідэнт ЗША, што ён павінен, ён чакае, Трамп выкарыстоўваў ўсё ж такі словы, як чакаю вызвалення, я не маю перад сабой гэтай апошняй яго публікацыю Truth Social, вызвалення 1300 палітзняволеных. Трэці раз Трамп звяртацца не будзе. Мячык зараз знаходіцца на баку Лукашэнкі. Калі ён не выканае гэтыя чаканні прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі, то мячык будзе ў варотах Лукашэнкі з усімі наступствамі. Значыцца, яму трэба адмовіцца марыць пра тое, што перамовы могуць адбыцца ў Мінску, альбо ці знятыя будуць санкцыі. Я думаю, што зараз напружанне ўзрасло, і зараз ідзе камунікацыя, калі гэта адбудзецца, і ці адбудзецца гэта ў кантэксце ўсіх палітзняволеных Беларусі. А мы ў жывым эфіры разам з прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінету Паўлам Латушкам, і мы абмяркоўваем магчымасці вызвалення палітзняволеных пасля тэлефанавання прэзідэнта ЗША Александру Лукашэнку. Вы можаце задаваць пытанні Паўлу Латушку, вы таксама можаце каментаваць, выказваць свае меркаванні ў жывым чаце пад гэтай трансляцыяй, калі гэта для вас бяспечна. Спадар Павел, так я разумею, што вызваленне 1300 палітзняволеных, цана гэтаму Менск як пляцоўка для наступнага раунда перамоваў і зняццё санкцый. Такім чынам, наколькі гэта высокая цана, як вам падаецца? Мы можем казаць разам гэтыя две мэты альбо паасобку, да? То есть тут могуць быць варыяцыі развіцця гэтай сітуацыі. Па-першае, калі мы кажам пра жыццё і здароўе людзей, беларусаў, то няма нічога больш вартаснага, што каштуе больш, чым жыццё і здароўе чалавека. Таму я думаю, што менавіта на гэта мы і працавалі. Памятаеце, колькі мы атрымалі хейту, крытыкі, такого гвалту адносіных да мяне, кабінета, за тое, што мы працуем на санкцыі, за тое, што мы працуем на ізаляцыю рэжыму Лукашэнкі, на гэта працавалі офіс Светланы Ціхановскай і шмат якіх іншых ініцыятываў, і нас за гэта атакавалі. І вось менавіта для гэтага мы і працавалі на гэтыя інструменты дзеля таго, каб яны спрацавалі на вызваленне беларускіх палітзняволеных у Беларусі, каб спыніліся рэпрэсіі. Наш падыход заключаецца ў наступным. Першае, што павінен зрабіць Лукашенко, ён павінен спыніць рэпрэсіі і вызваліць усіх. Калі ён не спыняе рэпрэсіі, гэта будзе азначаць, што будзе працаваць канвеер. Рэпрэсіі будуць працягвацца, будуць з'яўляцца новыя палітзняволеныя. Дарэчы, сёння мы прачыталі зноў у пабліку некалькі прысудаў крымінальных, палітычных у адносінах да Беларусі. Наступны крок, гэта трэці, дэкрыміналізацыя грамадска-палітычнага жыцця. Мы можам уявіць сабе сітуацыю, што так рэпрэсіі спынілись, вызваляе Лукашенко ўсіх. Гэта таксама пытанне, як вызваляе, ці дэпартуе беларусаў, ці дае права ім застацца ў Беларусі. Але калі не зменіцца заканадаўства, калі не будуць адменены спісы экстрэмісцкіх, тэрарысцкіх арганізацый і гэтак далей, гэта азначае, што будуць заўсёды патэнцыйна псеўдаправавыя падставы дзеля таго, каб затрымліваць, арыштоўваць і караць прысудамі палітычнымі беларусаў. Таму наступны крок – гэта дэкрыміналізацыя грамадска-палітычнага жыцця. І далей это ўжо камунікацыя грамадствам. Гэта нацыянальны дыялог.
І пра гэта мы таксама кажам нашим партнёрам. Ну, я казаў пра гэта асабіста ў Брусэлі у чэрвені падчас сустрэчы шырокай кааліцыі заходніх партнёраў, у якой прымалі ўдзел і Злучаныя Штаты Амерыкі, Еўрапейскі Саюз, Великабрытанія, шэраг іншых краін. Таксама апошні раз у меня была сустрэча падчас канферэнцыі «Новая Беларусь» у Варшаве у пазамінулую суботу, дзе я менавіта гэтую пазіцыю прадстаўляў. Гэта пазіцыя аб'яднанага пераходнага кабінета, якая ўзгоднена намі на чале з Ціхановскай і перададзена амерыканскаму боку. Мы лічым, што гэтую пазіцыю трэба адстойваць. Ці высокая, ці малая цана, нам, конечно, важна, каб змянілася сітуацыя ў Беларусі. І давайте не забываць, што ў нас яшчэ ёсць моцны партнёр у асобе Еўрапейскага Саюза. І Еўрапейскі Саюз мае ў сваіх руках самы магутны санкцыйны інструмент, самы магутны маштабны санкцыйны пакет, альбо 14 пакетаў, прынятых у адносінах да Беларусі, і ў 18 санкцыйных пакетах супраць Расіі узгадваецца таксама і Беларусь у розных кантэкстах. Таму гэта ўжо інструмент, які, ну, перспектыве, магчыма, і можа быць выкарыстаны. Але гэта, як кажуць, ну, пытанне будучага. Сёння безумоўным прыярытэтам з'яўляецца вызваленне палітзняволеных у Беларусі. А дзяржаўныя СМІ Беларусі і прапаганда акцэнтуюць увагу, ну, зусім не на вызваленне палітзняволеных, а на сам званок Трампа, на тое, што Трамп назваў Лукашэнку магутным лідарам, паважаным прэзідэнтам, ну і на фактычны прарыў ізаляцыі з боку ЗША, на легітымізацыю Лукашэнкі, нават так можна сказаць. Паводле Трампа мэтай званка было жаданне выказаць яму падзяку за вызваленне палітзняволеных, але ў афіцыйных паведамленнях на сайце кіраўніка Беларусі не было ні слова пра гэта. Як вам падаецца, як прапаганда будзе тлумачыць вызваленне палітзняволеных? Гэта выклік для Лукашэнкі. Ён уже рабіў папярэднія падрыхтоўчыя заявы. Узгадаем з вами яго выступленне перад 3 ліпеня, дзе ён казаў, што я буду гэта рабіць, але буду гэта рабіць у інтарэсах нашых, а не іх. Ён разумее, чаму яму трэба гэта зрабіць. Мы неаднойчы казалі, што калі санкцыі прыціснуць настолькі моцна, ён будзе рабіць гэтыя крокі, бо інакш няма іншых спосабаў і варыянтаў зняцця санкцый. І ён будзе унутры гэта тлумачыць неабходнасцю стабілізацыі эканамічнай сітуацыі. Персанальна для яго вельмі важна, ну, такая вось публічнае прызнанне. Ён, конечно, камунікуе праз прапаганду, што ён разорваў ізаляцыю, перарваў, перапыніў у ізаляцыю ў кантактах з Злучанымі Штатамі Амерыкі. Але мы спадзяемся, што мы дасягнем гэтай мэты вызвалення палітзняволеных. Я яшчэ раз скажу, менавіта так мы і планавалі. Дарэчы, у адной з камунікацый, паглядзіце пул першы, ён публікуе аб тым, што бліжэйшым часам Беларусь стане сталіцай Злучаных Штатаў Амерыкі з прэзідэнтам Лукашэнкам. Калі узгадаеце мае інтэрв'ю, у тым ліку Радыё Свабода, я пра гэта казаў, што яшчэ ў 2019 годзе Лукашэнка пры адкрыцці еўрапейскіх ігр у Мінску, гульняў у Мінску, сказаў, што бліжэйшымі гадамі Мінск стане сталіцай Злучаных Штатаў Амерыкі. Усе мы падумалі, вар'ят, ну, звар'яцеў, а я адразу узгадаў 2018 год, калі я працаваў паслом у Францыі, і тады Мясніковіч перадаваў прапанову праз зяця Трампа Кушнера, і тут таксама ў апошняй камунікацыі Лукашенко узгадвае сям'ю Трампа, і маецца на ўвазе менавіта сям'я Кушнераў, якія паходзяць з Новагрудскага раёна Беларусі. І вось тады Мясніковіч перадаваў праз Кушнера прапанову, запрашэнне Лукашэнкі наведаць Беларусь. Пазней гэтая прапанова паўтаралася падчас сустрэчы з дзяржсакратаром ЗША Пампео і з саветнікам па нацыянальнай бяспекі Болтонам. Лукашэнку не ўдалося гэта рэалізаваць падчас першага тэрміну Трампа. Таму ён хацеў, каб Трампа перабралі яшчэ раз. І ён, дарэчы, яшчэ нават і пабудаваў ужо рэзідэнцыю ў цэнтры Мінска. Вы можете паглядзець відео за 19 чэрвеня гэтага года, дзе Белпол раскрыў гэтую рэзідэнцыю, а дэ-факта яна рыхтуецца менавіта пад прыём Трампа. Але разлічваць на тое, што Трамп прыедзе з двухбаковым візітам, абсалютна нереалістычны сцэнар. Калі пра што і можа марыць Лукашенко, ну, гэта пра сітуацыю гэтай медыяцыі. Яна, зразумела, не адпавядае нашым інтарэсам.
бо гэта дае магчымасць Лукашенку атрымаць шмат плюсаў. Таму мы кажам нашим партнёрам, што Лукашенко павінен кардынальным чынам змяніць унутрыпалітычную сітуацыю ў грамадстве, спыніць унутраныя рэпрэсіі і змяніць знешнюю палітыку агрэсіўную. Вось гэты две умовы, што спыняюцца ўнутраныя рэпрэсіі і ён адмаўляецца ад знешняй палітычнай ці знешняй агрэсіі супраць суседзяў. Тут мы можам казаць і пра вайну з выкарыстаннем мігрантаў, і за падтрымку Расіі ў вайне супраць Украіне, і гэтак далей. Вось зараз, як мы казалі на гэтай канферэнцыі «Новая Беларусь», адкрываецца няхай гэта маленькае вакенка магчымасцяў, але яно звязана не з талентам дыпламаты на чале з Рыбаковым. Паглядзіце, Ражынкоў тут увогуле выключаны як міністр замежных спраў. Яго адставілі ў бок. Гэта абраза міністра замежных спраў, што ён не ўключаны гэтай перамовы. Рыбакоў пастаянны прадстаўнік ПРЭАН. Гэта не вынікі цудоўнай дыпламаты Рыбакова альбо яго жонкі Піткевіч, пра што мы і раней казалі. Гэта вынікі зменаў геапалітычнага характару. Таму што зараз пачалася камунікацыя на ўзроўні Трампа-Пуціна, тэлефонныя званкі, а зараз уже адбылася сустрэча на Аляске. Вось гэта Павел, тут вельмі шмат прыходзяць каментароў і пытанняў вам, я некаторыя агучу. Адзін з наведнікаў пытаецца: Америка вызнала легітымнасць Лукашенка, калі ён адпусціць палітзняволеных, у дэмакратычнай пазіцыі Беларусі не будзе ніякай павесткі, это адзін каментар. Іншы, другі званок Трампа Лукашенку мог быць патрабаваннем Пуціна перад Аляскай. Яшчэ пішуць, Трамп проста абнуліў дзейнасць беларускай дэмакратычнай апазіцыі. Яшчэ меркаванне санкцый ЗША — это санкцыі за суагрэсію, ці здыме ЗША за выпуск палітзняволеных санкцый за вайну. Прычым зразумела, што сваю дапамогу Расія Лукашэнку не спыніць. Як бы вы адказалі каментатарам, якія не азначае прызнанне. Прызнанне можа з'яўляцца толькі калі прэзідэнт ЗША Трамп накіруе амбасадара Злучаных Штатаў Амерыкі ў Мінске, які ўручыць даверчыя лісты Лукашэнку. Вось гэта можна лічыць прызнаннем. Так што сёння гэта не прызнанне. Трамп фактычна выкарыстоўвае гэты падыход такой авансаванай, занадта канструктыўнай камунікацыі да дыктатараў, аўтакратаў. І мы гэта бачылі з вамі і на прыкладзе Пуціна, калі ён яму кляскаў у далоні, калі ён пасцеліў чырвоны дыванік, і ўсё, машыну сваю пасадзіў. Ён лічыць, што такая камунікацыя з дыктатарамі-аўтакратамі павінна даць вынікі, на якія ён чакае. А ён чакае на гэты вынік менавіта вызвалення палітзняволеных. Чаму важна гэта для Трампа? Зразумела, гэта важна і ў кантэксце таго, што ён хоча атрымаць Нобелеўскую прэмію. І я лічу, што для яго таксама прыярытэтным будзе з'яўляцца вызваленне Алеся Бяляцкага, лаўрэата Нобелеўскай прэміі міра. Гэта будзе сімвалічна, і гэта павышае яго шансы. Ён, дарэчы, уже прадстаўляе, што яму ўдалося вырашыць 5 канфліктаў. Гэта Арменія, Азербайджан, гэта Камбоджа з Таіландам, Іран, Ізраіль. Мы памятаем гэту гісторыю. Індыя, Пакістан. І вось да гэтага яшчэ, калі далучаецца сітуацыя вызвалення Алеся Бяляцкага і 1300 палітзняволеных, вось ён можа напісаць сябе гэта ў плюс. Абсалютна абнулення дэмакратычных сілаў нема, таму што дэмакратычныя сілы, інстытуты, давайте так, сілы гэта тыя, хто змагаецца за Лукашэнку, ёсць сярод дэмакратычных сілаў і супраць дэмакратычных інстытутаў. Вось, калі мы кажам пра інстытутаў, роля важна і яна патрэбная, бо менавіта Светлана Тихановская, аб'яднаны пераходны кабінет, пастаянна камунікуюць з амерыканскім бокам і з Еўрапейскім Саюзам. Учора, у пятніцу у нас адбылося пасяджэнне кабінета, мы перадалі нашу пазіцыю амерыканцам. Учора у нас адбылося пасяджэнне кабінета, і мы зараз апублікуем на сайце кабінета гэтую пазіцыю да еўрапейскіх партнёраў, дзе мы падтрымліваем Украіну, але адначасова падкрэсліваем пра недапушчальнасць выкарыстання чарговы раз тэрыторыі Беларусі для агрэсіі і важнасці Беларусі у кантэксце рэгіянальнай бяспекі. І калі ў Беларусі захаваецца прарасійскі, дыктатарскі, рэпрэсіўны рэжым, то казаць пра бяспеку для Украіны і Еўрапейскага Саюза не прыходзіцца. Таму еўрапейскія партнёры тут павінны адыграць ужо наступную, вельмі важную ролю
у ціску на Лукашенка. Мы закликаем наших партнеров не спынять ціск, да пакуль Лукашенко не зменіць, реально не зменіць палітыку і начне рабіць рэальных крокаў па змене унутранай рэпрэсіўнай і знешняй агрэсіўнай палітыкі. Гэтая пазіцыя пісьмова перадаецца прэм'ерам, міністрам замежных спраў ключавых краін, якія зараз вядуць перамовы ў кантэксце Украины. Так что, ну, кто может достучаться? У меня запланированы встречи ближайшими днями и с послом Италии, МЗС Польши завтра, шерагом іншых послов заходних краин. Мы доводим эту позицию. Ну вот у пасце прэзідэнта Трампа гаворыцца пра вызваленне зняволеных, не гаворыцца пра вызваленне палітычных зняволеных. Ёсць лічба 1300, але на сённяшні дзень у вясны трошкі меншая лічба, але, ну, напэўна, гэтая лічба фігуравала на нейкі момант перамоваў, што не так істотна. Вот калі адбудзецца вызваленне 1300 чалавек, ці, як вам падаецца, ці не наіўна чакаць, што спыніцца рэпрэсія, Беларусь стане дэмакратыяй? Тут пытанне не ў наіўнасці, тут пытанне выстаўлення дакладных чырвоных ліній ці дакладных тэзісаў і тое, што мы чакаем. 1300, ну давайте просто зыходзіць з таго, што 1300 гэта таксама не ўсе палізняволеныя ў Беларусі. Неаднойчы сустракаўся з палізняволенымі, якія выйшлі пасля адбыцця палітычнага пакарання, і мне казалі, што ў калоніях 25% толькі прызнаных сярод усіх тых, хто мог бы атрымаць статус палізняволенага. Таму я думаю, што Трамп выкарыстоўвае інфармацыю ад дысідэнты Бай, пры ўсёй павазе да вясны, вясна таксама на гэтым працуе, але тое, што называецца гэта большая лічба, я думаю, ніхто з гледачоў не будзе супраць. Вось. А другая частка пытання ваша была, яшчэ раз паўтарыце, Ганна. Ну, што 1300 чалавек могуць быць вызвалены, але нішто не перашкаджае Александру Лукашенку за некалькі месяцаў набраць ізноў 1300 чалавек, і пры тых умовах, якіх цяпер адбываюцца рэпрэсіі, даволі складана маніторыць сітуацыю, атрымаць гэтую дакладную інфармацыю, і што таксама выпуск гэтых 1300 чалавек не гарантуе, што Беларусь стане так хутка дэмакратыяй, што спыняцца рэпрэсіі. Тут это механізм, можна доўга выставляць гэтыя ультыматумы, але тое, як функцыянуе гэтая сістэма, вы самі цудоўна ведаеце, яна не можа ў адзін дзень спыніць рэпрэсіі, перастаць быць той сістэмай, якая яна ёсць, дзякуючы якой Александр Лукашенко утрымлівае ўладу. Ганна, при ўсёй павазе, але вы задаеце пытанне, у якім кантэксце. Так нам што, адмовіцца ад вызвалення 1300 палізняволеных, а сказаць, пакуль Лукашенко не зыдзе, пакуль яго рэжым не будзе ліквідаваны ў Беларусі, мы не вядзем барацьбу за вызваленне 1300 палізняволеных. Давайте будзем рэалістамі, а не папулістамі. Калі мы кажам, што сёння ёсць гэтая патэнцыйная магчымасць вызвалення 1300. Ніхто не ведае, ці Лукашенко пойдзе на гэта. Гэта будзе таксама гульня яго супраць Трампа. Трамп яму двойчы уже сказаў усіх і назваў нават лічбу 1300. Калі ён пойдзе на вызваленне 1300, пойдзе на вызваленне некалькіх сотен, гэта же важна, пагадзіцеся, да? Што тычыцца іншых крокаў, я на пачатку сказаў, наша стратэгія, якую мы давялі і амерыканскаму боку, апошні раз я сустракаўся пазамінулую суботу з прадстаўнікамі Дзярждэпартамента США, Светлана Ціхановская сустракалася ў Брюсселі, мы разам сустракаліся ў Брюсселі, мы пастаянна находимся ў камунікацыі, і ў тым ліку з еўрапейскімі партнёрамі, што першае гэта вызваленне і першае гэта спыненне рэпрэсій. Бо калі не спыняюцца рэпрэсіі, то ўсё гэта, ну, падман, гэта хлусня. Но мы же не можем з вами трымаць за руку Лукашэнкі, каб ён не працягваў, але гэтую умову павінны выстаўляць нашы партнёры, калі ён хоча, каб, напрыклад, перамовы адбыліся ў Беларусі, альбо ці ён хоча, каб зняліся санкцыі. Вось гэты інструмент, ён павінен быць. Далей, я кажу, трэці крок, сказаў на пачатку, дэкрыміналізацыя грамадска-палітычнага жыцця. Ён, напрыклад, павінен зрабіць першы крок, адмяніць гэты указ, які забараняе, фактычна пазбаўляе грамадзянства беларусаў, якія пражываюць за мяжой. Тут у нас у пераліку пытанняў там, ну, даволі вялікая колькасць, там больш за 10 базовых пытанняў. Іх набраць можна некалькі дзесяткаў. Гэта ўжо пытанне перамоваў, гэта пытанне выкарыстання інструментаў ціску, ці задобрівання, задабрівання, якое выкарыстоўвае прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі. І яшчэ раз паўтараю, у нас ёсць яшчэ Еўрапейскі Саюз, які трымае ў сваіх руках
моцны санкцыйны пакет. Але мы таксама ў нейкім сэнсе закладнікі геапалітычнай сітуацыі. Калі ў Вашынгтоне будзе узгоднена агульная пазіцыя ЗША і Еўрапейскага Саюза з улікам нацыянальных інтарэсаў Украіны, калі пасля гэтага адбудзецца адпаведныя перамовы, якія прывядуць да спынення вайны, вось у гэтым кантэксце нам важна скарыстаць па максімуму, бо магчыма, як дабіваецца Расія, будуць адмяняцца ці прыпыняцца нейкія санкцыі, частковыя санкцыі. Да, за вайну, але ёсць санкцыі за праваабарончую тэматыку. Тут уже можна шукаць варыянтаў, але якія санкцыі адмяняць. Але яны павінны адмяняцца толькі на рэальныя крокі Лукашенка. Лукашенко хоча наадварот. Ён хоча, каб спачатку знялі санкцыі, а пазней ён вызваліць палітзняволеных. Але яму ніхто не верыць. У яго ўжо ёсць фактычна аванс, калі хочаце, как бізнес-схема, авансавы платеж. Гэта тэлефонны званок прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі з дыфірамбамі, ну якія з пункту гледжання маральнага нам цяжка чуць. Я таксама, для мяне гэта калі прачытаў, ну я ведаю, хто Лукашенко. Ён злачынец, ён здраднік нашай дзяржавы, нашых нацыянальных інтарэсаў. Яго месца павінна быць у Газе, у судзе у Мінску. Але калі прэзідэнт ЗША выкарыстоўвае гэты дыпламатычны нестандартны метад і гэта прывядзе да вызвалення палітзняволеных, ну конечно же нам важнее, каб людзі выйшлі, правда, бо гэта ж жыццё гэтых людзей. Але ёсць яшчэ шмат інструментаў у нашых руках і шмат патрабаванняў з нашага боку. Дарэчы, вось казалі, ізаляцыя. Вось калі ласка ізаляцыя працуе, Лукашенко пагаварыў, а зараз ён атрымаў фактычна таксама ультыматум ад прэзідэнта ЗША. Я з табой пагаварыў, вызваляй 1300 палітзняволеных. Ён нагадвае яму праз 2 дні, я не забыўся, вызваляй усіх 1300 палітзняволеных. Я перакананы, што гэта яму кажа адвакат Коуэлл, які камунікаваў пасля і з Лукашенкам, і з Рыбаковым. Гэта меседжы, каб ціснуць больш. Ну, калі Лукашенко хоча адмовіць прэзідэнту самай магутнай краіны, ну, паглядзім на развіццё. Мы стаім на нашай пазіцыі, пераконуем нашых партнёраў, што трэба не прыпыняць ціск. Будзе адмаўляць, павышаць ціск. 19 санкцыйны пакет у адносінах да Расіі, там павінна быць і беларуская тэматыка. 15 санкцыйны пакет быў прыпынены, я магу адкрыць зараз карты. Еўрапейскі Саюз не пайшоў на прыняцце да 9 жніўня, заўсёды да гадавіны прымаў санкцыйны пакет, таму што яны хацелі даць меседж Лукашенку. Окей, ты вызваліў 14 асобаў на чале з Сергеем Ціхановскім, рабі далейшыя крокі. Вось, калі ласка, я магу зараз Мінску, Рыбакову і там Рыжынкову перадаць. Вось таму не быў уведзены гэты санкцыйны 15-й пакет. Зараз выбар за Лукашенком. Ён не робіць крокаў, будзе 15-й санкцыйны пакет у адносінах да яго рэжыма, і ў 19-м санкцыйным пакеце будуць дадатковыя санкцыі. Хоча далей. Ён ведае, мы ж не раз прагаворывалі з вами. Гэта той дасведчаны чалавек, які за ўсё жыццё прайшоў уже колькі санкцыйных ціскаў, і ён ведае, як іх здымаць. Ён павінен мяняць унутраную рэпрэсіўную і знешнюю агрэсіўную палітыку. Я трошки на пытанне, якое вы мне задалі, трошки адрэагую. Радыё Свабода, для Радыё Свабоды заўсёды адна з галоўных місій, адна з галоўных тэмаў — это палітычнае зняволенне, вызваленне палітычных зняволеных, і цана кожнага чалавечага жыцця і кожнага палітычнага зняволенага. Гэта тое, што ў ракурсе карэспандэнтаў Радыё Свабода. Абсолютно згодны, прабачце, я не хацеў сказаць, што вы так не думаеце. Конечно, так, конечно. Можете вы уявіць эту сітуацыю? У Менску адбываюцца перамовы, выйшлі палітзняволеныя, выйшлі знакавыя палітзняволеныя. Менск прыляцеў Трамп, Владимир Зеленскі, Владимир Путин. Ёсць у вас уяўленне, што можа адбывацца, ці магчыма гэта? На сённяшні дзень Лукашенко хацеў бы дэпартаваць, наколькі я ведаю, усіх палітзняволеных, якіх ён будзе вызваляць. Ён не дае права грамадзянам Беларусі вырашыць, дзе яны маюць права пражываць. Гэта парушэнне Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь і гэта парушэнне міжнароднага права. Таму на сённяшні дзень хутчэй гэта не выглядае рэалістычна. Калі, конечно, пагодзіцца амерыканскі бок ці Еўрапейскі Саюз з тым, што менавіта такі сцэнар рэалізуе Лукашенко як перадумову для патэнцыйных перамоваў. Ну, яшчэ раз кажам, мы кажам пра такі патэнцыйны сцэнар, пра які, дарэчы, кажа Пол Першага. Ён прама кажа, што ў бліжэйшым часам Мінск стане сталіцай Злучаных Штатаў Амерыкі. Значыць, у іх гэтая стратэгія ёсць, і гэта пацвярджаецца інфармацыяй з Мінска.
Мінска. Вось, таму гэта мала рэальна. Калі жа беларускія лідары дэмакратычных сілаў і ўсе палітзняволеныя, якія выйдуць на свабоду, будуць знаходзіцца ў Мінску, гэта, ну, пагадзіцеся, таксама даволі значныя змены ва ўнутранай палітыцы ў Беларусі сённяшняй. Бо тады Лукашенко што, пагаджаецца далей на аднаўленне палітычных партый, пазаўрадавых арганізацый. Ну, мы ж ставім гэтую мэту. Мы ставім гэтую мэту, каб змяніць Беларусь на дэмакратычны лад. Мы ставім мэту, каб Беларусь была свабоднай краінай. Могуць быць розныя шляхі. Можа быць шлях сілавы, але хто гатовы яго рэалізаваць? Вось пытанне. Можа быць шлях ціску, і гэты шлях ціску, ну дай Божа, што ён спрацуе і пойдуць некаторыя змены. Але галоўны наша мэта гэта зразумела, дэмакратызацыя Беларусі, дзе ўжо не будзе рэжыму Лукашэнкі. Ад гэтай мэты мы не адмаўляемся. Тут будзе крытычнасць, конечно, Лукашенко жа хоча застацца пры ўладзе. Тут могуць быць варыянты, ёсць пытанне транзіту. Лукашенко ж займае 2 пасады. Можа быць гэта паступовая стратэгія, там некалькі гадоў расцягнутая. Тут уже мы можам дыскутаваць і дыскутаваць. Давайте, можа, сёння выкарыстоўваць той магутны інструмент, які знаходзіцца ў нашых руках, і дасягаць максімальных мэтаў. Але наша заявка кабінета была зроблена, і она была агучана на канферэнцыі палітычнай. Вось для чаго і ёсць гэтай палітычнай канферэнцыі, у тым ліку, што мы рухаемся да круглага стола. Гэты круглы стол выглядае на сёння рэальным пасля Лукашэнкі, але геапалітычная сітуацыя можа прымусіць да нейкіх іншых крокаў. Няхай на гэта будзе 1% сёння. Я не кажу, што гэта вось 100% адбудзецца, але давайте спрабаваць працаваць. На гэта і ёсць палітыкі, якія павінны гэтага дамагацца. Гаспадар Павел, дзякуй вялікія, што прыйшлі ў жывы эфір піку свабоды, падзяліліся вашай пазіцыяй, вашым бачаннем сітуацыі. Нашым госцем быў Павел Латушка, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення. Дзякуй вялікі, всяго найлепшага. Дзякуй вам. А зараз з намі на сувязі сябра асацыяцыі сваякоў палітвязняў і сябра каардынацыйнай рады Святлана Мацкевіч. Добрый дзень, спадарня Святлана. Добрый день. Мы працягнем размову, звязаную з тэлефанаваннем прэзідэнта ЗША Трампа Александру Лукашэнку. Ваша версія, чаму гэта адбылося, чаму двойчы Дональд Трамп напісаў пра вызваленне 1300 палітвязняў, што можа за гэтым стаяць? В первую очередь это стоят, собственно, переговоры по войне между американской стороной и российской стороной. И, естественно, прежде чем такие переговоры провести, идет подготовительный этап отработки всех связей, всех возможных сфер влияния, в том числе на другую сторону. И я думаю, что в этом плане Лукашенко использовался, условно так сказать, для того, чтобы, с одной стороны, и разные сценарии разыграть, и разные версии того, как можно, собственно, эффективно эти переговоры дальше проводить. Но я бы отметила, что все-таки вот эта вот американо-белорусская линия или отдельный такой трек, он был раньше как бы задан, и он все-таки идет отдельно, хотя, естественно, со связкой вот со всем внешнеполитическим контекстом, который идет по Украине. И, естественно, это очень важно, что вопрос освобождения политзаключенных фактически был поднят на официальном уровне, на самом высоком официальном уровне. И этот вопрос рассматривается как одно из условий сделки, более большой сделки. У суботу ў жывым эфіры Радыё Свабода быў Валер Кавалевскі, кіраўнік агенцтва трансатлантычнага супрацоўніцтва. Ён гаварыў пра тое, што у Беларусі з'явілася надзея на то, што сітуацыя можа мяняцца. І гэтая надзея з'явілася ў сувязі з дзеяннямі Трампа, чые дзеянні могуць падавацца нетрадыцыйнымі. Каштоўнасці яго не кожны можа раздзяляць, але тым не менш ягоныя дзеянні прыводзяць да некаторых вынікаў, і таму беларусы і ён сам, Валер Кавалевскі, павінны быць удзячныя за тую надзею, якая з'явілася ў сувязі з дзеяннямі прэзідэнта Трампа. Ці вы згодныя? В этом плане я абсолютно согласна с позицией Валерия Ковалевского, поскольку этот вопрос, и так, как мы раньше это называли, гуманитарный трек, был и раньше обозначен, что именно по этому треку мы должны вопрос политзаключенных решать и ставить его перед всеми потенциальными зарубежными акторами, которые могут влиять на Лукашенко, то, собственно, поскольку тут очевиден такой прогресс за 5 лет, да, то есть фактически администрация Трампа
вышла от позиции жесткого как бы отношения к режиму к позиции переговоров и использует эту ситуацию и весь гуманитарный контекст для разрешения вопроса. С нашей же стороны, поскольку наша главная задача, если мы не будем рассматривать более широкий контекст, а просто вот такая вот задача освобождения наших родных, освобождения наших близких, людей, которые многие сидят уже более 5 лет, то как бы для решения этой задачи весь этот трек, который сейчас, и смена позиции американской администрации вот в этом направлении для нас является позитивным и действительно вселяет надежду, что он не будет приостановлен. Поскольку, ну, вообще-то было где-то у меня лично, ну, где-то буквально еще месяц назад были такие ощущения, что это после последнего освобождения там в 14 человек это будет приостановлено, поскольку все очень зыбко, переговоры идут очень где-то оперативно, а где-то вообще просто непонятно, то как бы то, что это сейчас вот так вот озвучено напрямую сразу на официальном уровне, то да, это вселяет определенный оптимизм, и что этот процесс будет разрешен и как технически, и точно так же дальше будет продолжен и в другом направлении, в частности, там по ослаблению репрессий и реабилитации тех людей, которые пострадали. Ну вот і сігнал, што гэты працэс адбываецца, паведамленне пра тое, што адразу пасля званка Трампа Лукашенко таксама паразмаўляў з прадстаўніком прэзідэнта ЗША Джонам Коўэлам, які быў на перамовах з Лукашэнкам 21 чэрвеня ў Менску, і калі вызвалілі 14 беларускіх палітвязняў, у тым ліку Сергея Ціхановскага. Але з паведамленняў сайту Лукашэнкі можна зрабіць выснову, што тэму палітвязняў яны не абмяркоўвалі. І калі глядзець цяпер вот все, што пішуць дзяржаўныя СМІ, то тэма палітвязняў практычна не гучыць. Як вы думаеце, ну, ці все ж абмяркоўваецца цяпер дэтальна, канкрэтна тэма вызвалення палітзняволеных, і калі можна чакаць першых вызваленняў? Ці гэта будуць все адразу, ці гэта будуць партыі? Ну, я думаю, что администрация Лукашенко не оповещает про этот вопрос целенаправленно и преднамеренно. Ну, на самом деле, мне кажется, этот процесс идет, и он уже просто переходит, если принято такое решение на высшем уровне, то как бы это потом переводится в такую техническую стадию, так скажем, разрешения вопроса. И, скорее всего, ну, то есть, как это будет сделано технологично, или все сразу, или отдельными партиями, по большому счету, это уже особо не играет значения. Главное, чтобы эти люди были освобождены, и чтобы этот процесс дальше не приостанавливался. По мне, это кажется, чисто технически это будет скорее отдельными группами производиться, хотя если администрация Лукашенко этот вопрос подготовит как, ну, так скажем, громкий, и ну, привяжет это к определенному там конкретному какой-то дате или конкретному внутреннему событию токсически, то возможно и освобождение сразу целой партии людей, там, в 1000 и более человек. Ну, например, как это делалось там в Никарагуа и так далее, когда там самолетом людей вывозили сразу. Вот. Ну, як вы прагназуеце, людзей будуць вывазіць, і будзе шанец у кагосьці, хто хоча застацца? Ці гэта залежыць ад асобаў, наколькі гэтыя людзі для рэжыму выглядаюць бяспечнымі, небяспечнымі на тэрыторыі Беларусі? Ну, я не знаю, как это было поставлено в самих переговорах между Беларусью и Америкой, этот вопрос. Но, в принципе, это тоже является, как мне кажется, предметом договоренностей. И учет, по крайней мере, с той стороны, с белорусской стороны, что часть политзаключенных не захочет выехать из страны. Ну, в частности, там, я думаю, что мой бывший супруг, скорее всего, что он пожелает остаться в стране. И как он будет реагировать на это, я на данный момент пока не знаю. Да? Но это все равно мы должны очень четко понимать, что это решение, окончательное решение все-таки будет за Лукашенко и за администрацией президента Лукашенко, как он себя называет, для того, чтобы
Ну, как-то там тоже этот процесс раскрутить для соответствующего пиара и выполнить свои, как бы сохранить свою позицию и свои принципы. Да чаго трэба быць падрыхтаваным дэмакратычным сілам арганізацыям, якія займаюцца пытаннямі палітвязням цяпер? Ну вот знаете, сейчас как бы если представить реальную ситуацию, и что, например, допустим, что завтра будет высвобождена большая группа людей, например, там в 700 человек, в 1000 или даже вся сразу, 1300 на самолете к нам прилетит за пределы страны, то мы столкнемся, как раньше это предупреждали многие политологи, и в частности там и Ольга Лойко предупреждала, что мы столкнемся с гуманитарной катастрофой. Потому что надо будет сразу этих людей фактически начинать адаптацию, реабилитацию. И это много-много разных процессов помощи, на которые, как мне кажется, на сегодняшний день мы полностью не готовы. То есть демократические силы и гражданские структуры, которые раньше тоже осуществляли помощь белорусам, мигрирующим из страны, то эта помощь по своей мощности недостаточна для того, чтобы оказать помощь всем высвобожденным людям и политзаключенным. Поэтому я думаю, что мы столкнемся с такой очень сильной оперативной ситуацией и новой мобилизацией для того, чтобы эти задачи реабилитации с людьми осуществлять организационно, не дублировать в этом плане друг друга, да, а скорее так максимально оптимально это осуществлять. На данный момент нету особо больших ресурсов, но, собственно, и те структуры гражданские, которые раньше осуществляли эту помощь, они тоже охватить полностью объем, это вот так вот оперативно и быстро и сразу, это не представится возможным, и это надо четко понимать и уже сейчас к этому готовиться, по крайней мере, вступать во взаимодействие с партнерскими организациями, которые раньше это осуществляли, там, гуманитарную помощь, международные организации, даже тот же Красный Крест за рубежом, который этим всем занимался, социальные службы партнерских стран, там Польша, Литва и так далее, по крайней мере, их про это предупредить, что такая ситуация может быть, что мы будем к ним обращаться за помощью, и что будет требоваться такая мобилизация, это сделать надо. Сергей Тихановский был полезняволены ў сваім звароце адкрытым да Лукашэнкі, казаў: вызваляю, у меня ёсць аўтобусы, вывезти всех палітвязняў. Я разумею, што гэта словы, яркія словы былі. Ну і напэўна для чалавека, які выходзіць за кратаў, ужо не так важна, ці будзе яму дапамога аказана імгненна, ці атрымае яму важна, што ён знаходзіцца на свабодзе. Як вы мяркуеце, вот для тых, хто вырашыць застацца ў Беларусі, калі будзе такая магчымасць, вот это магчымасці дапамогі, яны будуць вельмі складаныя, таму што практычна все гэтай магчымасці абрэзаныя, да? Дапамога я маю на ўвазе, якая з-за мяжы ідзе. Якім чынам можна дапамагчы будзе людзям, якія застануцца ў Беларусі? В первую очередь основная нагрузка все-таки ляжет на семьи. На семьи и ближайший круг, который первый примет, так скажем, наших людей. И все основные вопросы, которые будут сразу решаться, это вопросы, связанные с психологической помощью, вопросы, связанные с сохранением здоровья, медицинской помощью, ну и так далее, там правовая, трудовая реабилитация. Это целый комплекс разных, ну так скажем, направлений социальной работы, который должен оказываться как бы. И я думаю, что эта помощь из-за пределов страны будет затруднительна. Насколько этот вопрос вообще встает в повестке дня у той стороны, у режима, да, я думаю, что он вообще не стоит. То есть просто людей выбросят и далее скорее будут чинить препятствия в этом плане, связанные с трудоустройством. Все равно будет поставлен вопрос дальнейшего контроля их деятельности внутри страны и ближайшего окружения. То есть рассчитывать на то, что это будет благоприятная ситуация, мы не можем. У праваабарончага цэнтра «Вясна» сёння на сайце можна такую лічбу пабачыць: 1184 чалавекі на дадзены момант прызнаныя ў Беларусі палітычнымі вязнямі.
у допісе Трампа гаворыцца па 1300 палітвязняў. Ёсць розныя версіі, адкуль з'явілася гэтая лічба, у тым ліку гэта можа быць інфармацыя ад праваабарончай арганізацыі дысідэнты. Але пытанне ёсць, палягае ў тым, што палізняволеных насамрэч больш, бо многія сем'і не хацелі, каб людзей прызнавалі палітвязнямі, не хацелі дадатковых рэпрэсій у дачыненні да сваіх блізкіх. Як вы ацэньваеце, якая рэальна цяпер колькасць людзей, якая знаходзіцца за кратамі паводле палітычных матываў? І калі вызваляць 1300 толькі, а колькі яшчэ можа застацца, і як выявіць гэтых людзей і вызваліць? Точных данных о том, какая численность сейчас людей осуждена по политическим мотивам, у нас нет. И действительно, вот эта вот цифра там 1300 и так далее, она скорее, по-моему, была взята укрупненно, ну, так, чтобы было легче, так скажем, разговаривать. Вот. Но это да, это будет проблема. То есть, с одной стороны, мы предположим, что будут высвобождены люди, которые официально сейчас являются политзаключенными, но действительно есть и другие списки. Есть списки людей, которые как бы осуждены, но не являются официально политзаключенными по тем критериям, которые есть. Насколько я тоже в курсе, я думаю, что и та же администрация, белорусская администрация также имеет, ну, так скажем, списки, по которым обращались родственники с просьбами о помиловании. Такое тоже есть. Да? И я думаю, что если будет поставлен в переговорах такой вопрос о том, что должны дальше идти освобождение людей, в том числе неофициально признанные политзаключенными, то это будет одним из треков дальнейшего процесса освобождения. Да, и в том числе и регистрации их как людей, которые пострадали по политическим мотивам. И тут тоже нужно как бы отрабатывать определенные процессы и понимать тонкости момента. Вот, поэтому я думаю, что освобождение первых вот этой всей партии официальных политзаключенных в 1300 человек — это еще не решение вопроса полностью, и мы должны готовиться к гораздо более серьезным в дальнейшем процессам, чем они сейчас как бы представляются, где-то даже очень упрощенно. То есть мы столкнемся с более серьезными вопросами, связанными с освобождениями людей, которые не являются официально политзаключенными. Это и вопросы вот этой системной реабилитации всех и вся, и на разных территориях. Ну и дальнейшее требование, да, которое, если это условие освобождения вот первичного будет вот так вот выполнено, то дальше мы выходим на следующий этап. Это этап, ну, как бы требований, связанных с снижением репрессий. И это немного другой трек. Это не совсем трек, связанный с освобождениями как таковыми, да, потому что репрессии — это другая, как я всегда говорю, целевая группа, другой процесс, он по-другому организуется, там другая мотивация у режима, да. И для того, чтобы это требование выставлять в контекст переговоров, это, ну, также требует более тщательного изучения зависимости, да, от чего что зависит. Да, почему репрессии, понимание, по крайней мере, почему репрессии ужесточаются, по каким мотивам осуществляется этот момент. Да. И я думаю, что тут не только мотивы, связанные с представлениями самого Лукашенко о том, зачем это надо делать. Это в том числе связано и с его реакцией на внешние условия, и в частности там, на усиление санкций. И тут, мне кажется, надо очень четко подходить к дифференциации этого вопроса и понимания, с какими требованиями и с какими условиями можно выходить на такого рода переговоры и требовать снижения репрессий. То есть мы должны очень четко уже на сегодняшний день понимать, какие санкции мы точно не можем, или просить там наших партнеров, мы точно не можем
ликвидировать, да, а какие надо оставить, какие Ось, можно глядзіце, переезжать. яшчэ сітуацыя, вядома, што палітвязень, калі выходзіць з турмы, калі завяршыўся яго тэрмін, ён не свабодны, ён мусіць адзначацца ў міліцыі, да яго ў любы момант могуць прыйсці, ў любы момант ён можа вярнуцца за краты, калі там нейкае парушэнне яму прыдумаюць. Плюс з усімі, хто выходзіць, практычна з усімі працуюць спецыяльныя людзі ў калоніях, людзі павінны пісаць прашэнне на памілаванне, ці даваць інтэрв'ю, ці так званыя відэо пад прымусам запісваць. І цалкам праўдападобна, што прапаганда будзе рабіць тое самае з усімі тымі людзьмі, з кім паспее зрабіць за гэты весь тэрмін. Як можна пазбегнуць гэтага, каб людзі не былі толькі фармальна вызваленыя, каб яны аказаліся сапраўды свабоднымі? Вы понимаете, нам этого очень хочется, решить эту проблему, но мы должны очень четко понимать, что это решает сейчас фактически не мы. Мы можем это требовать, руководствуясь принципами демократии, правами человека, свободы там, и так далее. Вот. Но мы должны понимать, что переговоры идут все-таки не тогда, когда демократические силы эти требования могут очень жестко выставлять. Да? Переговоры идут таким образом, что Лукашенко большую часть вопросов решает он. Он решает вопросы освободить или не освободить, требуете вы при этом или не требуете. И он решает, в частности, и вопросы, связанные с дальнейшими процедурами контроля над политзаключенными, которые остались в стране. И вся та машина, правовая машина, которая на сегодняшний день существует в Беларуси, она будет, собственно, руководствоваться своими нормами и правилами, которые устанавливаются там в стране. Для того, чтобы это достигнуть, изменить условия свободы людей, освобождения их и так далее, да, надо изменить правила, да, надо быть в стране, надо иметь возможность изменять закон и так далее. К сожалению, у демократических сил таких условий на сегодняшний день нету, и мы должны более реалистично смотреть на нашу ситуацию и понимать, кто принимает решения и кто создает эти условия, свободы или не свободы. У нас уже мало застаецца эфірнага часу. У меня кароткае пытанне да вас. Ці ёсць у вас адчуванне, што вось адбудуцца нейкія вельмі важныя перамены ў Беларусі? У меня нету такого ощущения. У меня скорее есть ощущение глубокого кризиса, в который вообще попали демократические силы. И у меня есть ощущение того, что как бы все надо начинать с нуля. Естественно, много чего достигнуто на предыдущий период демократическими силами, но сам факт того, что основные структуры и силы находятся за пределами страны, не внутри страны, то способность влиять на ситуацию внутри страны, они очень с нашей стороны ограничены. Надежда, конечно, есть. Надежда есть на то, что возможен цикл, скажем, очередной оттепели, но чтобы даже прийти к этому этапу очередной оттепели, то это достаточно длинный путь, это не скорый путь, и это не делается вот так вот в одночасье. То есть от того, что люди будут освобождены, политзаключенные, оттепель сразу не появится. Да? То есть на сегодняшний день я пока констатирую, что мы скорее находимся с двух сторон в очень глубоком политическом, социальном, экономическом кризисе. Дзякуй вялікі за тое, што прыйшлі да нас у эфір, падзяліліся сваім меркаваннем, сваім бачаннем сітуацыі. Гэта была сябра асацыяцыі сваякоў палітвязняў, сябра каардынацыйнай рады Святлана Мацкевіч. Я, Ганна Соус, развітваюся з вами. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.